узнікнення вось гэтага падзела, чаму у адных краінах 8, у другіх 9. Справа ў тым, што першае пагадненне вось аб капітуляцыі Германіі было на самой справе падпісана яшчэ 7 траўня уначы з 7 на 8, і там был такі казус, што на гэтым падпісанні прысутнічалі журналісты, корэспандэнты, з якіх узялі літаральна падпіску, што яны не будуць разгалошваць, што фактычна спынення вайсковых дзеянняў павінна наступіць 8 о 23 гадзіне 1 хвіліне па берлінскім часе. Але вось сярод гэтых журналістаў быў корэспандэнт Associated Press Эдвард Кеннеді, які выпадкова пачуў выпускі нямецкай радыёстанцыі Фленсбурге, якая паведамляла, заклікала нямецкіх салдат спыніць вайсковыя дзеянні. І ён падумаў, што напэўна ўжо ўсё вырашана і можна не выконваць гэтыя 36 гадзін маўчання. І раніцай 8 траўня ён паведаміў сваёй рэдакцыі, што ўсё, пагадненне ўжо падпісана, Германія капітуліравала. І літаральна, там праз некалькі гадзін пра гэтую навіну зналі і ў Великабрытаніі, у Злучаных Штатах Амерыкі, і высветлілася, і людзі адразу яны пайшлі на вуліцу святкаваць. А палітыкі яны былі пастаўлены ў сітуацыю, калі яны павінны былі даганяць гэта. І, напрыклад, той же самы Чэрчыль, ён выступіў о 3 гадзіне у дня і абвясціў, што все, вайна скончана, хаця фактычна яна павінна была быць скончана пазней ад 23:01. А чаму 9 у Савецкім Саюзе? Таму што па маскоўскім часе гэта ўжо 9 траўня, гэта 1 гадзіна і 1 хвіліна. Так што склалася гэта гістарычна, абсалютна выпадкова. А сёння гэтаму надаецца такой дадатковы сэнс. Глядзіце, мы святкуем так, наша перамога сапраўдная 9, а яны чамусьці там штосьці робяць у сябе 8. І просто трэба пра гэта ведаць і пра гэта тлумачыць, і ўсё. І гэтыя пытанні 8 ці 9 яны просто адпадаюць. Так для вас все ж таки 8 ці 9? Ці і то, і то? І тое. Тут розніцы няма. Гэта прырода, даруйце, гэта гадзіннікавыя гэтыя паясы. Яны розныя. Вось і ўсё. І зноў жа такі, гэта учынак Эдварда Кеннеді. Ён, дарэчы, заплаціў сваёй журналісцкай кар'еры, яго пакаралі. Але дзякуючы гэтай асобе людзі на Захадзе яны пачалі святкаваць менавіта 8, і ўсё, гэта ўжо не выкрэсліш іх. Іх не прымусіш гэта рабіць інакш. Калі б не Эдвард Кеннеді, была бы ціша, і ўсё бы гэта абвясцілі ўжо 9 траўня. І тады бы быў адзін дзень перамогі. І на Захадзе, і на ўсходзе. Вось і ўсё.